Держстата беларускую мову ў якасці размоўнай выкарыстоўваюць толькі 23% жыхароў Беларусі. Хоць апытання беларускую мову назвалі роднай 60%, аднак дома на ёй размаўляюць толькі 30% насельніцтва. Мы хочам спыніць страту беларускай культуры і заклікаць людзей да яго вывучання. Праблема двухмоўя стаіць востра ў беларускім грамадстве, і яна вырашальная. Кожны з нас атрымлівае вялікую колькасць інфармацыі з інтэрнэту, але не вся яна з'яўляецца карыснай. Вельмі складана засвойваць навуковыя артыкулы і завучваць правілы. Мы хутка стрымляемся і пераходзім на нешта больш інтэрактыўнае. Мы з камандай знайшлі выхад з гэтай сітуацыі, а менавіта сінтэз навучальнага матэрыялу з гульнёй, дзе ты зможаш навучацца пазнаваць новае, але ў той жа час быць зацікаўленым. Ідэя нашага праекта заключаецца ў стварэнні сайта па вывучэнні беларускай мовы і культуры. Галоўным плюсам з'яўляецца зручнасць у выкарыстанні і наяўнасць усёй патрэбнай інфармацыі. Пры адкрыцці сайта ты можаш зарэгістравацца, у будучыні мы хочам паспрабаваць звязаць створаныя профілі з даданнем слоў у свой асабісты слоўнік профілю, а гэтак жа для дадання музыкі, відэа і падобнага. На хатняй старонцы ты можаш прагледзець некаторы матэрыял нашага сайта і прайсці тэст, каб даведацца, на якім узроўні ты ведаеш мову. Для поўнага прагляду старонак трэба адкрыць меню, дзе нам прапануюць розныя ўкладкі. Ва ўкладцы відэа мы можам глядзець мультфільмы, серыялы, фільмы. Наступная ўкладка гульні. Тут можна будзе выбраць гульню, звязаную з некаторымі правіламі беларускай мовы ці проста для развіцця твайго слоўніка. Далей ідзе ўкладка цытаты. Тут можна прагледзець цытаты беларускіх дзеячаў, пісьменнікаў. Ва ўкладцы кнігі вы можаце пачаць чытаць творы, можна спампаваць і раздрукаваць іх. Далей ідзе ўкладка артыкулаў. Тут можна пачытаць розныя артыкулы пра Беларусь, беларускую культуру і многае іншае. Наступная ўкладка песні. Тут вы можаце паслухаць музыку, даведацца пра яе аўтараў. Все песні падзеленыя па аўтарам і маюць субтытры для больш падрабязнага вывучэння. Апошняя ўкладка «Правілы». Тут вы можаце адкрыць любое правіла і прачытаць яго, вывучыць, праглядзець прыклады, а также знізу вы можаце прайсці тэст па дадзенаму правілу. У будучыні мы хочам паспрабаваць дадаць на сайт выбар мовы інтэрфейсу, даданне слоў у свой асабісты слоўнік, падбор новых слоў для вывучэння на кожны дзень, даданне музыкі і відэа да сябе ў профіль. На працягу стварэння праекту мы мелі складанасці, з якімі мы спрабавалі справіцца разам і вывозілі лепшыя рашэнні. Адной з галоўных праблем з'яўляецца адсутнасць сінтэзу беларускага маўлення. У будучыні мы хацелі б мець беларускую агучку для больш дакладнага запамінання і разумення. Мы працуем над стварэннем мабільнага прыкладання для яшчэ больш зручнага выкарыстання. Мы ўсведамляем всю актуальнасць нашага праекта і не збіраемся спыняцца на дасягнутым. Кожная праца з'яўляецца крокам для адражэння беларускай культуры і яе папулярызацыі. Мы любім сваю радзіму і робім вялікі ўклад для яе развіцця.